Вы на канале «Свобода Премиум», тут Алексей Знаткевич и наш гость сегодня Леон Арон, даследчик Американского института прадпрымальніцтва, и одна из ягоных галоўных тэмаў – это американско-российские адносіны и таксама российская политика. И он теперь пишет книгу про разные аспекты, якія вызначаюць замежную политику Владимира Путина. Доктор Арон, hello. Hello. Дякую, что долучились до нас. Рады быть тут. Я б хотел пачаць падзею ў Казахстане. Як вы ацэньваеце размяшчэнне там войскаў Арганізацыі дамовы аб калектыўнай бяспецы? Something to be expected. It's sort of in between an open... Это было даволі чакана. Это нешта паміж маштабным расійскім умяшаннем, якое, на маю думку, Путін хацеў бы адкласці, прынамсі пакуль што, і, як выглядала, амаль непазбежнай паразай улады Такаева, амаль непазбежным падзеннем ягонай улады. Я ўпэўнены, што гэта паўмера, якую цалкам забяспечвае Масква. Мы не ведаем дакладнага складу вайскоўцаў у гэтым кантынгенце. Мы чулі, што казаў прэзідэнт Арменіі, але, здаецца, іншыя прэзідэнты не выказаліся. Але няма сумневу, што за ўсім гэтым уважліва назірае Масква і, імаверна, ўсё гэта плануе Масква. Лукашенко заявіў, што там спецыяльная рота, у якой нібыта можа быць ад 100 до 300 вайскоўцаў. Яна мае выкарыстоўвацца для міратворчых аперацый, і, вядома ж, ён з радасцю бярэ ўдзел у гэтай аперацыі. Ці лічыце вы абгрунтаваным параўноўваць тое, што адбываецца цяпер, з тым, што было ў Будапешце ў 1956 годзе, у Празе ў 68-м ці ў Афганістане ў 79-м? Well, what happened in 56 in Hungary. Тое, што адбылося ў 56-м годзе ў Угоршчыне, ў 68-м у Чэхаславаччыне, было канчатковым вынікам сапраўдных пераўтварэнняў ва ўладзе. Я не думаю, што гэта адбылося тут. Там былі паўстанні, у якіх таксама ўдзельнічала эліта. Тут, мне здаецца, мы маем нешта бліжэйшае да мадэлі арабскай вясны. Іншымі словамі, гэта не паходзіла знутры сістэмы. Гэта былі людзі па-за сістэмай, так званыя абяздоленыя. І пытанне ў тым, ці ператворыцца гэта ў сістэмны крызіс ці не. У Афганістане я б таксама сказаў, што сітуацыя была іншай, бо гэта, па сутнасці, была рэлігійная вайна. Тут такога няма. Мне цікава, чаму вы не пытаецеся для параўнання пра падзеі ў Беларусі? Бо туды афіцыйна не пасылалі войскаў АДКБ. Я пытаўся больш у сэнсе, наколькі правільна параўноўваць гэта, напрыклад, з уварваннем войскаў Варшаўскай дамовы ў Чэхаславакіі. Oh, I see. You're asking me. Okay. Right. No, I would say that... Ясна. Не. Я б сказаў, што і ў Угоршчыне, і ў Чэхаславаччыне, і сюды можна яшчэ дадаць ваеннае становішча ў Польшчы, хоць і не было замежнага ўварвання ў 1980 годзе, але мы цяпер ведаем з архіваў, што па сутнасці савецкія ўлады выставілі ультыматум Ярузельскаму. Разбярыцеся з гэтым самі, альбо ў Польшчу ўвойдуць нашы войскі. Ва ўсіх гэтых выпадках карані былі нашмат глыбейшыя. Быў удзел элітаў, удзел інтэлігенцыі. Тое, што мы бачым цяпер, прынамсі на гэтым пачатковым этапе, выглядае проста як абурэнне. Абурэнне карупцыі, ростам цэнаў, іншымі словамі, як я ўжо сказаў, вельмі падобна да таго, што было ў некаторых арабскіх краінах, дзе пачалася арабская вясна. Like I said, very similar to how in some Arab countries the Arab Spring started. Як вы думаеце, што Путін папросіць у Такаева за гэтую падтрымку? Well, I'm not sure he would even... Look, Kazakhstan is strategically very important. Ведаеце, я нават не ўпэўнены, што ён будзе нешта прасіць. Казахстан стратэгічна вельмі важны для Пуціна. Я думаю, што будзе дастаткова аднаўлення стабільнасці ў Казахстане. Не думаю, што ён будзе прасіць нейкую плату ці нейкую значную паслугу ў Такаева. Памятаеце, калі Чэрчыль назваў Балканы мяккім падчарэўем Еўропы?
Казахстан гэта мяккае падчарэўе Расеі. Ён забяспечвае дыстанцыю паміж Расеяй і вельмі выбухова небяспечным рэгіёнам, асабліва цяпер, калі Талібан атрымаў уладу ў Афганістане. Вельмі хутка можна чакаць праблемаў, прынамсі ў Таджыкістане, і гэта можа пашырыцца. Таму, мне здаецца, пакуль што Пуцін проста хоча аднавіць стабільнасць. Далей, як я напісаў у сваім нядаўнім блогу, можа быць іншае. У 6 абласцях на поўначы Казахстану жывуць 3,5 мільёны этнічных расейцаў. Вядома, што Пуцін заяўляў, Казахстану раней не існавала, яго стварыў Нурсултан Назарбаеў. Пагатоў, хоць ён і не называў канкрэтна Казахстан, Пуцін, як вядома, таксама заявіў, што некаторыя постсавецкія краіны выйшлі з Савецкага Саюзу з тым, што ён назваў падарункамі ад расейскага народу. І далей ён заявіў, што ім варта было браць толькі сваё і не цягнуць за сабой лішнія землі. Відавочна, што Казахстан і Украіна кандыдаты для гэтых заяваў. Хоць Пуцін іх і не назваў, але ён меў іх на ўвазе. Калі сітуацыя пагоршыцца, даволі верагодна, што будзе сцэнар падобны да Донбасу ці Крыму. Іншымі словамі, Пуцін можа заявіць, што так званыя экстрэмісты, вядома ж, фінансаваныя і каардынаваныя з-за мяжы, гэта звычайная гісторыя, што яны ствараюць небяспеку для этнічных расейцаў. А таксама, як ён заяўляў, што так званыя нацысты ў Кіеве ў 2014 годзе збіраліся пачаць забіваць этнічных расейцаў у Крыме і Донбасе. Это магчыма. Зноў жа пытанне ў тым, што рэсурсы Пуціна цяпер расцягнутыя. Ён шмат што робіць на мяжы з Украінай, дзе ён займаецца шантажом Захаду. Таму я не ўпэўнены, што ён будзе гатовы на даволі складаную аперацыю, для якой таксама трэба даволі шмат войскаў. Але гэта магчыма. A relatively, sophisticated operation, which also requires quite a few troops, but it's a possibility. Ці вы лічыце, што Пуцін памяняе свае планы датычна Украіны праз тое, што адбываецца ў Казахстане? Бо, як вы сказалі, ягоныя рэсурсы цяпер расцягнутыя. Well, I think that's part of the reason he did not send a lot of troops. By the way, we have to amend what we said. Я думаю, часткова ў гэтым прычына, чаму ён не даслаў шмат войскаў у Казахстан. Дарэчы, нам варта перафармуляваць. Мы гаворым пра войскі АДКБ, але гаворка таксама пра расейскіх дэсантнікаў. Канкрэтна паведамлялася пра расейскіх дэсантнікаў. Я думаю, што гульня Пуціна ва ўкраіне цяпер для яго стратэгічна нашмат важнейшая. І таму мне здаецца, што ён паспрабуе не ўмешвацца ў падзеі ў Казахстане занадта глыбока, прынамсі, у сэнсе колькасці войскаў. Варта памятаць, што на мяжы з Украінай ён гуляе ў складаную гульню. Ён шантажуе Захад, каб той прымусіў Украіну прыняць так званыя Менскія пагадненні-2, якія па сутнасці знішчаюць украінскі суверэнітэт і фактычна робяць Донбас расійскім пратэктаратам. Другая мэта гэтай гульні – прымусіць НАТО назаўжды абавязацца не прымаць у альянс Украіну або любыя іншыя краіны з ліку былых рэспублік СССР. Пакуль што яму вельмі шанцуе. Белы дом сапраўды купіўся на гэтую гісторыю. Чакаецца, што можа адбыцца амерыканска-расійскі саміт. Таму я думаю, што цяпер ён надта заняты гульнёй ва ўкраіне. Гэта для яго нашмат большае і глыбейшае, чым тое, што адбываецца ў Казахстане. Вы апублікавалі артыкул, дзе пішаце, што гульня Пуціна вакол Украіны – гэта частка расійскай унутранай палітыкі. Для Пуціна важна быць прэзідэнтам ваеннага часу, каб заставацца ва ўладзе і вырашыць праблему з перабраннем у 2024 годзе. Але ці лічыце вы, што пры гэтым застаецца сапраўдная небяспека маштабнага ўварвання расійскіх войскаў ва ўкраіну? No. I don't think for either tactical or strategic reasons. Не, я думаю, што гэтага не адбудзецца і з тактычных, і з стратэгічных прычынаў. Глядзіце, што ён робіць. Дапусцім, ён захоча ўвайсці ва ўкраіну з амаль 170 тысячамі вайскоўцаў. Трэба памятаць, што гэта адна з найвялікшых краін Еўропы. Там жыве 44 мільёны чалавек. Будзе жорсткі супраціў. Няма сумневу, што на пачатку расейцы дасягнулі поспеху, але потым трэба ўтрымаць гэтую зямлю. Ці збіраецца ён захапіць Харкаў, Дняпро, Адэсу? Вы можаце сабе ўявіць гарадскую партызанскую вайну, якая будзе ў такім выпадку, і жорсткасць супраціву?
Але найбольш важна тое, што вы маеце рацыю. Я лічу, што стварэнне таго вобразу, што Пуцін абараняе радзіму супраць НАТО, гэта цяпер ключавы інструмент легітымізацыі для ягонага рэжыму і, відавочна, для ягонага пераабрання ў 2024 годзе. І выглядае, што гаворка тут пра пераабранне на пажыццёвае прэзідэнцтва. Я вас запэўніваю, грамадская думка ў Расіі не падтрымае гэтую вайну. Яны не хочуць другога Афганістану. Падчас ягонай апошняй прамой лініі у Пуціна спыталіся пра гэта, і ён адказаў: «Як вы можаце такое казаць? Каб расійскія салдаты стралялі ва ўкраінскіх салдат. Такога ніколі не будзе». Вядома ж, такое ўжо было ў Дэбальцеве ў 2014 годзе. Магчыма, не салдаты, але дакладна расійскія танкі і артылерыя забілі сотні ўкраінскіх вайскоўцаў. Але я лічу, што цяпер гэта пераважна шантаж. Пуцін блефуе, але блефуе вельмі паспяхова. This is largely blackmail. He is bluffing, but he's been very successful in that bluff. З аднаго боку вы кажаце, што Пуцін гэтага не зробіць, але раней вы казалі пра рэальную магчымасць, што ён можа пайсці на анексію ці стварэнне аналягу так званай Данецкай народнай рэспублікі ў паўночным Казахстане. На вашу думку, гэта будзе прасцейшая вайсковая аперацыя захапіць гэтую частку Казахстану? Yes, absolutely. Again, we know very little, or at least I know very little. Так, без сумневу. Зноў жа мы ведаем вельмі мала, ці прынамсі я ведаю вельмі мала і бачу вельмі мала інфармацыі ў адкрытых медыях пра стан грамадскай думкі ў гэтых рэгіёнах. Я ведаю, што многія этнічныя расейцы не вельмі задаволеныя жыццём у Казахстане. У значнай ступені таму, што ўрад, прынамсі ў часы Назарбаева, намагаўся даваць прыярытэт этнічным казахам перад расейцамі, а таксама ў сувязі з моўнымі пытаннямі. Таму ў нейкім сэнсе гэта можа быць падобна. Крым быў выключным выпадкам. Там значная большасць падтрымлівала такі сцэнар. Але Донбас тут, напэўна, лепшы прыклад. Бо Пуцін відавочна можа справакаваць забурэнні ў паўночным Казахстане, як ён зрабіў на Донбасе, з дапамогай афіцэраў ГРУ і рознага кшталту зялёных чалавечкаў, а потым заявіць, што расійскія войскі там, каб абараніць этнічных расейцаў. Думаю, што тэхнічна гэта будзе не так і цяжка зрабіць. Іншае пытанне, як кажуць у Цэнтральнай Азіі, ці зможа ён утрымаць два кавуны ў адной руцэ. І я не ўпэўнены, што ён цяпер гэтага хоча. Ці лічыце вы, што для Пуціна важна далучыць новыя тэрыторыі да Расіі, як частку сваёй палітычнай спадчыны? І ў гэтым сэнсе, наколькі для яго важна давесці праект так званай саюзнай дзяржавы з Беларусю да такога этапу, калі Беларусь страціць нават фармальны суверэнітэт? I think more than territorial expansion. Я думаю, больш чым тэрытарыяльнага пашырэння, Пуцін хоча палітычнага пашырэння. Іншымі словамі, не абавязкова захапіць ці вярнуць канкрэтныя тэрыторыі былога Савецкага Саюзу, але пашырыць межы Расіі палітычна. Стварыць сітуацыю, у якой Расія, па сутнасці, кантралюе, прынамсі, замежную палітыку, калі не ўнутраную палітыку, большасці былых савецкіх рэспублік, найперш еўрапейскіх, Беларусі, Украіны і гэтак далей. У гэтым сэнсе выглядае, што ён падштурхоўвае Лукашэнку да больш шчыльнага саюзу апошнія 15 гадоў. Думаю, што ў выпадку Беларусі ў яго ёсць дадатковы стымул, бо гэта дае яму мяжу з дадатковымі краінамі НАТО. Пакуль што асноўная тэрыторыя Расіі мае межы з Латвіяй і Эстоніяй, а тут ён бы атрымаў нашмат лепшую стратэгічную прастору адносна Польшчы і Літвы. Калі ўлічыць гэты дадатковы стымул, мне здаецца, што так, Пуцін вітаў бы нейкі мацнейшы саюз з Беларуссю. Але нават пасля таго, як ён, па сутнасці, дапамог уратаваць Лукашэнку пасля падзеяў 2020 году, мы не пабачылі ясных узаемных саступак. Так, Лукашэнка зрабіўся нашмат больш паслухмяным, але, наколькі мы ведаем, Беларусь па-ранейшаму суверэнная дзяржава. Yes, Lukashenko became much more subservient, but so far as we know, Belarus is still a sovereign state. Well, some would argue that
Гучалі галасы, што фактычна гэта ўжо не так. Пасля таго, як Лукашенка ў канцы мінулага году у снежні заявіў, што прызнае Крым дэ-юрэ часткай Расіі. І, маўляў, адзінае, што ён дагэтуль мае, гэта фармальныя знакі суверэнітэту. Ці падзяляеце вы меркаванне, што Лукашенка ўжо ў кішэні Пуціна, што без ягонай падтрымкі ён ужо не зможа выжыць, і таму суверэнітэт толькі фармальны? It certainly seems that way. My sense, though, that Lukashenko, though, Так відавочна выглядае. Але мне здаецца, што вы забываецеся яшчэ пра адзін штрых. Наколькі я ведаю, Лукашенка па-ранейшаму не дазваляе стварыць у Беларусі сталыя вайсковыя базы Расіі. Мне здаецца, што гэта апошні рубеж абароны, які ён мае, а таксама апошні тавар, які ён мог бы прадаць дорага. І ён адчувае, што такая сітуацыя пакуль што не прыйшла, таму ён трымаецца за гэты козыр. Але так, разам са сваёй легітымнасцю ён страціў таксама значную частку ў беларускага суверэнітэту. With his legitimacy, he also lost a great deal of Belarusian sovereignty. Do you think the West Ці лічыце вы, што Захад глядзіць на Беларусь як на частку расійскай сферы ўплыву ў прадказальнай будучыні і адмовіўся разглядаць Беларусь як поле палітычнага змагання з Расіяй, прынамсі на найбліжэйшую будучыню? Well, I think that opinion. Я думаю, што такое меркаванне дамінавала да падзеяў 20-га і мінулага году. Думаю, што народ Беларусі рэзка змяніў гэтае меркаванне. Беларусы паказалі, што гэта краіна, якая цэніць не толькі незалежнасць, але таксама свабоду і дэмакратыю. Я думаю, што гэта падвысіла і ўвагу, якую Захад звяртае на Беларусь. Мы ведаем, што супраць Лукашэнкі ўвялі санкцыі. Варта прызнаць, большую частку гэтага стагоддзя у Беларусі не адбывалася нічога падобнага, ці прынамсі нічога такога не даходзіла да Захаду. Але я думаю, што летась гэта памянялася. І, наколькі я ведаю, шэраг палітыкаў на Захадзе цяпер, здаецца, разглядаюць у Беларусі і Украіну з адзіным падыходам. Вядома ж, Украіна па-за расійскай сферай, прынамсі цяпер, а Беларусь глыбока ўнутры гэтай сферы. Але ў тым, што тычыцца народаў Беларусі і Украіны, на іх цяпер глядзяць больш-менш аднолькава. As far as the people of Belarus and Ukraine are concerned, I think they're now looked at pretty much the same way. Калі б вы былі цяпер на перамовах з прадстаўнікамі Расіі і абмяркоўвалі іх патрабаванні гарантыі бяспекі, іх ціск на Захад з патрабаваннем не дазволіць краінам былога СССР далучацца да заходніх саюзаў, якімі былі б вашыя пазіцыі на такіх перамовах? What would be your position in these negotiations? Well, Alex, you know, I don't know if I wrote this, but I certainly said it many times. Ведаеце, не памятаю, ці я пісаў пра гэта, але я шмат разоў пра гэта казаў. Са мной такога ніколі б не здарылася, бо я б ніколі не пагадзіўся на нейкія такія перамовы. Было настолькі відавочна, што гэта проста голы нахабны шантаж, што Пуцін блефуе, што ён не збіраецца пачаць наступ на Украіну. Для мяне гэта па-ранейшаму загадка, чаму Белы дом на гэта купіўся, як кажуць, з вантробамі. Наколькі я ведаю, Байден размаўляў з Пуціным ужо 8 ці 9 разоў за апошнія 11 месяцаў. Гэта, дарэчы, абсалютны рэкорд у амерыканска-савецкіх ці амерыканска-расійскіх адносінах. Ніякі іншы прэзідэнт не размаўляў з лідарамі Савецкага Саюзу або Расіі так часта. І кожная з гэтых размоваў не дае абсалютна ніякіх вынікаў. Бо мэта Пуціна тут не ў тым, каб развязаць нейкія праблемы. Ягоная мэта, як мы ўжо абмяркоўвалі, дабіцца па сутнасці капітуляцыі Украіны і капітуляцыі НАТО. Бо калі НАТО пагодзіцца з правам вета Пуціна на тое, хто можа або не можа далучыцца да альянсу, дык можна лічыць, што НАТО скончылася як незалежны альянс заходніх дэмакратыяў. Ніводнае з патрабаванняў Пуціна не прымальнае для Захаду. І мая адзіная занепакоенасць у тым, што падчас такіх перамоваў, каб зрабіць гэта крыху больш прымальным для Пуціна, ЗША, як яны ўжо, дарэчы, заявілі, могуць уключыцца ў Менскія дамовы 2. Гэта не было б цалкам перамогай для Пуціна, але для яго гэта было б выдатнай угодай, бо гэта скіравала б ціск Захаду супраць Украіны, каб яна фактычна адмовілася ад свайго суверэнітэту, прыняўшы расійскі пратэктарат на Донбасе. Таму я спадзяюся, што на будучым саміце, ці які б там ні быў фармат, вынік будзе нулявы.
however it will whatever format it takes, the result will be zero. Наколькі я зразумеў, калі б вы ўсё ж трапілі на такія перамовы, вы б выслухалі расейцаў, а потым спынілі б перамовы, так? Well, as far as I think NATO membership is concerned, Што тычыцца сяброўства ў НАТО і кіраўніцтва альянсу і Белы дом ужо заявілі, што гэта непрымальна. Але яны нічога канкрэтна не сказалі пра менскія пагадненні, і гэта тое, што мяне турбуе. Але дазвольце паўтарыцца, гэты шантаж і гэтае шоу на ўкраінскай мяжы захаду трэба было ігнараваць. That show on the Ukrainian border should have been ignored by the West. Шчыра дзякую вам. Thank you, Alex. Дзякую. Я нагадаю, ви на каналі Свобода Преміум, і нашим гостем сьогодні був Леон Арон, дослідчик з Американського інституту предпринимальництва, і він вивчає американсько-російські відносини і так само пише книгу про фактори, які визначають заміжну політику Владимира Путіна.